Ну тым не менш да ўжо людзі будуць на волі уж хай сабе безумоўна не на радзіме не ў сваіх сценах А вось такая сітуацыя з выгнаннем але яны выйшлі з-за кратаў і вот давайте трошку прааналізу ну как бы паглядзім на сітуацыю што можа адбывацца і як і чаго чакаць далей на прыкладзе апошняй групы там 3 десяткі чалавек беларусаў было вызвалена А колькі вось якую хвалю ўсяго рознага яны паднялі у дыаспары пачынаючы з таго што і што з імі рабіць як іх прымаць ці здольныя мы гэта рабіць і потым сітуацыя з дакументамі спачатку абяцалі ўсім што будзе магчымасць абысці дублінскія вот гэтыя пагадненні і паехаць у іншую краіну да гэтага ніхто не змог гэтым скарыстацца і увогуле наўрад ці гэта будзе я ўжо не кажу пра тое што выйшлі людзі вярнуліся ў інфапрастору і шмат пачало гучаць крытыкі з іх боку у дачыненні і да структур розных і да таго што вы тут рабілі за гэтыя 5 гадоў і гэтак далей А тут выйдзе 150 чалавек уявім сабе Чаго чакаць ці гатовыя